Дзе браць беларускую поп-музыку? Такую, каб моментам засела ў галаве і гучала там увесь дзень. Каб слухаць не чужых, а сваіх. Складанае пытанне, праўда? Але ў мяне ёсць на яго адказ. Сёння я пакажу вам сапраўдных беларускіх зорак, ну ці будучых зорак. Яны зусім розныя, па музыцы, па настроі, але вы дакладна іх палюбіце. Рыхтуйце свае стрымінгі, зараджайце свае плейлісты. Сёння будзе шмат прыгажосці на любы густ. Мы з вами налупілі багата каментароў пад мінулым выпускам. Столькі, што хапіла б напісаць прыгожае апавяданне. Ну ці не вельмі прыгожае. Давайте цяпер біць рэкорд у падтрымку таленавітых беларускіх артыстаў. Вось моя прапанова. Спадабаўся? Лайк і камент пад выпускам. А я вам за гэта дашлю ў рэплае крутую беларускую песню. Дамовіліся? Тады пачынаем. Гэта кліп-драма пра маці, якая не пускае сваю дачку на модную вечарыну. Вечная праблема і вечная тэма для песень. Канкрэтна гэтую спявае Віка Волатовіч, якая выступае пад творчым псеўданімам «Не Віка». Калі ніколі не чулі пра яе, хуценька выпраўляйцеся. Віка нарадзілася ў вёсцы пад Слуцкам і хадзіла ў беларускамоўную школу. А пасля трапіла ў гарадскую, рускамоўную. Калі хочаце паслухаць пра тое, як беларускую мову цяпер успрымаюць у краіне, то вось вам кавалачак сумнай гісторыі. 9 гадоў я вучылася ў беларускамоўнай школе, так. А потым перайшла ўжо ў гарадскую школу, дзе ўсё было на расейскай. І на фізіцы я такая стаю і пачынаю распавядаць пра сілу цяжару. А ўсе рагочуць, што ты за сіла цяжару, ты вообще откуда, там што такое? Дзяўчына таксама першапачаткова пісала песні на рускай мове. Ну все ж так робяць, праўда? Ды дасведчаныя спецы навокал казалі, што беларускую мову ніхто не зразумее. Маўляў, такая экзотыка. Але высветлілася, што не толькі зразумеюць, але і палюбяць. Віка пачала пісаць песні самастойна, і вось што з гэтага атрымалася. Ніколі я не буду цябе шукаць, ты заўсёды ў маім сэрцы, гэта вынік нашых спраў, а я для цябе ўсё даўно дала дарэмна, сэрца дала дарэмна. Гэта першы беларускамоўны трэк дзяўчыны пад назвай «Ніколі». Чуеце, як ім усё арганічна. Яшчэ адзін доказ, што поп-музыка па-беларуску сапраўдны кайф. А вось урывак з песні «Вішня», лірычнага трэка ў прыгожым сеттынгу. Мне дык вельмі падабаецца, што простыя і зразумелыя словы і сэнсы перадаюцца ў гэтых песнях праз яскравыя мелодыі і энергічныя аранжыроўкі. Нічога звышскладанага і грувасткага. Ідэальны саундтрэк для танцаў, шпацыраў па горадзе ці вечарын з сябрамі. Цяпер «Не Віка» падпісаная на беларускі лэйбл Just Music. Памятаеце, я распавядаў пра яго ў адным з папярэдніх выпускаў. Рабяты сапраўды крута працуюць з беларускімі артыстамі і робяць іх сапраўдных зорак. Ну вось, рыхтуйцеся да таго, што сапраўднай зоркай стане і «Не Віка». Тым больш, цяпер яна гатовая паказаць свой першы беларускамоўны альбом. Ён мусіць выйсці ўжо вось-вось. У ім, як я разумею, будуць спалучацца традыцыйныя беларускія спевы і танцавальныя біты для вашай магутнай вечарыны. Пайшло сонца за лясок, выглянула ноч, нагадае табе на мае чорныя вочы. Абаяльнае перасэнсаванне нацыянальнай эстэтыкі. Зацаніце хаця б, як спявачка выкарыстоўвае бабуліну хустку. Ну кайф жа! Ніякім амерыканскім рэперам такое і не снілася. Гэтая дзяўчына з Ваўкавыску робіць настолькі класныя песні, што вы будзеце ў захапленні. Я сур'ёзна, Маргарыта Крупта, якая піша музыку пад творчым псеўданімам Міртл, сапраўдны скарб. Ты молчишь мне в глаза, я устал рисовать, на закате наши тени издают голоса. Пачынала яна зусім падлеткам з каверу на рэпера Фараона. Знята ўсё на звычайны тэлефон. Твару Маргарыты не відаць, але шмат каму гэтыя песні спадабаліся. У каментах на Ютубе цяпер можна пачытаць шмат захапленняў. Але цяпер пра іншае. Маргарыта пераехала вучыцца ў Гародню, і там ужо пачала выкладваць у свой паблік у садсетках хатнія дэмкі. Так яе заўважылі прадстаўнікі расійскага інді-лэйбла, і ў хуткім часе выйшаў дэбютны альбом «Міртл». Кайф, а не альбом. У ім спалучаецца любоў дзяўчыны да сучаснага R&B, На закате твоё
яшчэ захапленню шугейзам. У выніку і аранжыроўкі гучаць не банальна, і сама Маргарыта гучыць настолькі ўпэўнена, нібыта ў яе за плячыма шмат год студыйнай працы. Галоўным сінглам таго часу быў постпанкавы «Дагорает» і вельмі характэрны кліп на яго. Скажу шчыра, наступны альбом «Міртл» мне спадабаўся куды менш. Нечага не хапала ў гэтым матэрыяле, нібыта спявачка зрабіла крок назад. «Золата» выйшла 14 студзеня 2022 года. А пасля «Міртл» знікла на працяглы час. І вось цяпер вярнулася з новым і ўжо беларускамоўным матэрыялам. І гэта проста кайф. «Міртл» усё бліжэй да сваіх шугейзавых арыентыраў. Як раней, сыраватая, расфокусаваная, з выразнай басавай партыяй і манатонным вакалам. Гучыць песня вельмі ўпэўнена і шматабяцальна. Ці сапраўды дзяўчына будзе рабіць новы матэрыял выключна па-беларуску, вельмі б хацелася. Тым больш, што ў 2020 годзе ў спявачкі ўжо выходзіла песня «Разразаючы неба крылом» з пранікнёным тэкстам і вельмі крутой мелодыкай. Зацаніце. Разразаючы неба крылом. Дужа чакаю наступны сінгл Маргарыты і вельмі раю звярнуць увагу на гэтую таленавітую дзяўчыну з Вулкавыску. Упэўнены, яна яшчэ стане магутнай беларускай зоркай. А пакуль захоўвайце новы трэк у свае плейлісты ў чаканні новых хітоў ад «Міртл». Перад вами адзін з самых пранізлівых і лірычных беларускіх гуртоў «Ночы». Музыка гэтага сямейнага дуэту гучыць вельмі кранальна. Пранікнёны вакал Юлі Петраш, аб'ёмныя аранжыроўкі Пашы Вялічкі. Ты нібыта апынуўся пасярод магутнай драмы, якая захапіла ўсю твою увагу. Не верыце? Тады вось вам урывачак з песні пра сціхі акіян, звыш эмацыйнага трэку, які адразу селіцца ў галаве. Я крычу пра сціхі акіян. Юля і Паша – музыканты з магутным бэкграундам. Вялічка некалі даўно пачынаў у крутым індзі-гурце Yellow Brick Road. Хлопцы гралі магутную энергічную музыку і нават каталіся на еўрапейскія гастролі. Пасля было шмат розных праектаў. Паша нават паспеў паўдзельнічаць у «Брута» і адной з інкарнацый гурта Ляпіс Трубецкой. Юля з дзяцінства займалася музыкай, удзельнічала ў шматлікіх конкурсах і ў выніку паступіла ў музычны каледж імя Глебкі на народнае аддзяленне. Але тусавалася больш з эстраднікамі. Вось гэты бэкграунд і спалучэнне розных кантэкстаў вельмі паўплывалі на творчасць «Ночы». Пасля дзяўчына спявала ў кавер-бэндзе, выкладала вакал. Пазнаёміліся рабяты, як яшчэ існаваў гурт Yellow Brick Road. Свою першую песню Юля паказала Пашу больш за 10 год таму, але толькі ў 2020-м гэта пераўтварылася ў паўнавартасны альбом «Сімбіятічны». Зацаніце, як гучалі «Ночы» тады. Наступны, ужо беларускамоўны альбом «Ночы» пад назвай «Ціхі акіян» выйшаў у 2023 годзе. Юля піша тэксты і музыку. Паша больш шчыльна працуе з аранжыроўкамі і гукам. І ў выніку атрымліваецца сапраўдная творчая і сямейная сінергія. Вось вам лірычны трэк «Па шчоках». Па шчоках маёй маці пацяклі рэкі. А вось бадзёрая вечарынка. У ребят есть кайфовый дуэт с лейбоником «Бяда». Зараз «Ночы» актыўна выступаюць за мяжой і рэгулярна выдаюць новыя трэкі.
яскравыя запамінальныя мелодыі, яркія вобразы Юлі Петраш, упэўненыя лайвы, ночы, стылёвая, густоўная і вельмі эмацыйная беларуская поп-музыка. Гарантую, яна затрымаецца ў вашых плейлістах. А цяпер вось вам такая чароўная гісторыя. Аднойчы дзяўчына Марта з Мінску апублікавала ў сваім пабліку ў соцсетках альбом з вельмі кранальнай назвай «Дурачка. Фенаменальная диктафонны альбом». Як вам такая назва? Прычым складнік гэтага запісу цалкам адпавядаў сваёй назве. Альбом гучыць так, быццам ты зазірнуў у дзённік Марты. У гэтым і ёсць яго галоўная сіла. Мінімалістычнае гучанне, ціхі, месцамі дрыготкі голас, простыя, але пранізлівыя клавішныя. Я знаю, ты не смотришь на меня, я знаю, ты не думаешь об мне. Я перестану ждать и мечтать тебя, когда в мире полностью отключат свет. Тэксты гэтых песень наіўныя, нават дзіцячыя, але нейкім дзіўным чынам яны вельмі дакладна перадаюць пачуцці. Тут няма грувасткіх метафор ці складаных вобразаў, але ёсць сапраўдныя перажыванні. Адзінота, летуценнасць, няёмкасць першай закаханасці, спроба разабрацца ў сабе. Жильцы подъезда замечают мой вид весьма болезнен, а я всем сообщаю, что ваш диагноз мне не интересен. Што гэта за дзяўчына? Вось вам троху падрабязнасцей. Марта займаецца музыкай ажно з самага дзяцінства. Бабуля аддала яе ў вакальную студыю ў 3 гады. У 4 яна ўжо пачала граць на фартэпіяна, а ў 8 сачыняла песні. І ў выніку пасля школы паступіла ў каледж мастацтваў на эстраднае. Там у яе не склалася з выкладчыкамі. Ёй увесь час ставілі нізкія адзнакі і казалі, што яна спявае не па стандартах, а яе песні нікому не патрэбны. Славлю чувства эйфории, ты заждался меня где-то. Ну вось, апынулася, што патрэбнае. Альбом «Дурачка. Фенаменальная диктафонны альбом» стаў сапраўдным хітом соцсетак. Што праўда, не абышлося без канфліктаў. Марта пачала супрацоўнічаць з прадусарам, праз якога альбом выдалілі з публічнай прасторы. У выніку дзяўчына вырашыла рабіць усё самастойна і вярнула альбом на сваё законнае месца. Цяпер ён ёсць амаль на ўсіх стрымінгах, а сама Марта актыўна вядзе сацыяльныя сеткі і запісвае новы матэрыял. А яшчэ працуе афарміцелем падарункаў. Вось вам другая частка яе диктафонных запісаў. Катавасія, частка першая. Моя ба любила Рамштайн на семейных гулянках на даче. Она мастерски пела духаст со своей особой подачей. Агулам гэта стварае адчуванне, што дзяўчына хоча паўтарыць шлях развіцця манетачкі. Памятаеце, яна таксама пачынала прыкладна з такіх хатніх іранічных трэкаў. Мама, я не зігую, мамочка, я не зігую. Але тут усё ж іншы вайб. Песні манетушкі былі саркастычнымі, па-даросламу вынаходлівымі. А тут больш лірыкі і дзевачкавых пачуццяў. Ты сам не знаешь, что желаешь, тогда для чего? Ты свой каждый уикенд зовешь меня в кино. Цяпер у Марты кранальны творчы псеўданім «Солнышка». А музыка, хоць і стала больш дасканалай у плане прадакшана, усё ж не страціла сваю інтымнасць, шчырасць і іранічнасць. Но вы самі паслухайце. Вось вам, напрыклад, трэк «Добрый парень». Парень в барышню влюбился, есть проблема, нет лавы. Бог срочно помолился, чтоб сводить ее в кафе. А гэта постпанкавы «Домовой». Мы такие разные, и даже странно, как смогли с тобою познакомиться. И наш домовой, наверное, примет Бог решение уволиться. Цікавая і загадкавая дзяўчына, якая піша кранальную музыку. І я вам вельмі раю яе паслухаць. Магчыма, праз некалькі год Марта з соцсеткавага феномену стане сапраўднай беларускай зорачкай. А вы што думаеце? Стане ці не? Пішыце ў каментарах свае меркаванні. Хай гэтае солнышка зяе яшчэ мацней. Ну і вось вам зусім свеженькая зорачка з Беларусі. Яе завуць Марыя Мітак Аль-Асвадзі. І пад творчым псеўданімам Альмары яна піша песні, якія ў момант асядаюць у свядомасці. Разбуди меня, если тебе будет надо, а если не надо.
Дзяўчынка нарадзілася, вырасла і жыве ў Мінску. Хадзіла ў звычайную школу, удзельнічала ў літаратурных конкурсах, а цяпер скокнула на стрымінгах да 3 мільёнаў праслухоўванняў штомесяц. Уражвае, праўда? До скорых встреч на мятых простынях цвета мак. Гэта першы сінгл Марыі. Абаяльная песня «До скорых встреч». Простенькі гітарны бой, мелодыя, нібыта выпісаная з творчасці безыменнага народнага ансамблю, і пранізлівы вакал Алмарі. На песню пасля знялі вось такое рамантычнае відэа, і Марыя паціху-паціху пачала збіраць сваю аўдыторыю. Зараз на стрымінгах і ютубе артысткі дужа прыемныя лічбы, а трэкі такія ж простыя, але абаяльныя. Дужа яскравы вакал, дужа шчырая падача і песні зробленыя такім чынам, каб запамінацца ў момант. Вось вам «Сандалікі» – песня, у якой усходні вайб спалучаецца з наіўным і кранальным тэкстам. А вось зусім новы сінгл «Между нами разница». Яшчэ адзін гітарны хіт для вашых утульных тусовачак. Между нами разница, колется, кусается, между нами разница. Але мой фаварыт – гэта фіт з легендай беларускага рэпу «Муравей» і диджей Кейв пад назвай «Ищи меня». И партаком на теле твоем буду я. Партаком на теле твоем буду я. Даўно не чуў нічога больш рамантычнага. Адзінае, што не зусім зразумела, наколькі шчырая ўся гісторыя Алмарі, і ці не прадусарскі гэта праект. Расійскія кантакты менеджераў, нятанныя кліпы, верагодна, за папулярнасцю Марыі стаіць цэлая каманда прафесіяналаў. Калі вас гэта не насцярожвае, трымайце новую беларускую зорачку. Мне дык вельмі падабаецца, як яна спалучае простыя, нават прымітыўныя рашэнні з экспрэсіўнай вакальнай падачай. Менавіта на гэтым і працуе папулярная музыка. А вам як? Ці спадабалася Алмарі? І ўвогуле, каго з гэтых беларускіх музыкаў вы б дадалі ў свае плейлісты? Пішыце свае варыянты ў каментарах, а я пакуль скажу вам вось што. Беларуская музыка цікавая і таленавітая ва ўсіх сваіх праявах. Адкрывайце для сябе, шукайце новых артыстаў і артыстак, дадавайце іх у свае плейлісты. Толькі так вы дапаможаце ім развівацца і ствараць новыя песні. І ўсім будзе добра. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал праз сервіс Buy Me a Coffee. А ў наступную нядзелю я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!